Арсенал перыяду Вялікай Айчыннай вайны затрымалі ў жыхара Пружан. Таемнае хобі 50-гадовым мужчыны было больш чым небяспечным, і не толькі для яго самога. Тым больш, што ў пералік затрыманай зброі ўвайшлі нават буйнакаліберныя кулямёты. Танкавы кулямёт Дегтярова, кулямёт МГ-34, пісталеты ТТ, Берета, Вальтер, тры рэвальвера, абрэз вінтоўкі Мосіна, два карабіна, складовыя часткі, да іншых узораў агнястрэльнай зброі і патроны рознага калібра. Вялікі арсенал перыяду Вялікай Айчыннай вайны гаспадар, 50-гадовы жыхар Пружан, зваў калекцыяй, збіраў якую незаконным шляхам. В ходе проведения оперативно-розыскных мероприятий управлением КГБ была получена информация о том, что 50-летний неработающий житель Пружанского района занимается раскопками в местах ведения боев Великой Отечественной войны. Оперативная группа, выехавшая к нему на место жительства, предложила ему добровольно изъять имеющиеся оружие и боеприпасы и обнаружила там целый арсенал. Зброя перададзена для правядзення судова-балістычнай экспертызы, а матэрыялы справы накіраваны ў органы ўнутраных спраў. Пры гэтым супрацоўніцтва з прадстаўнікамі ўлады ў гэтай сітуацыі, магчыма, дапаможа мужчыне пазбегнуць крымінальнай адказнасці. Дарэчы, яна наступае нават за незаконнае захоўванне аднаго баявога патрона, не тое што цэлага арсенала. Хочу напомнить, что за незаконное хранение оружия и боеприпасов Уголовным кодексом Республики Беларусь предусмотрена уголовная ответственность, избежать которой можно в случае добровольной выдачи, к чему я и призываю всех, у кого может незаконно храниться средства поражения. Не варта забываць і аб тым, што зброя гэта ў першую чаргу аб'ект павышанай небяспекі. А як гаворыць народная прыказка, раз у год нават палка страляе. Кацярына Нечапарук, Васіль Палхоўскі, абласныя навіны, Брэст.